Працягваем з вами разважаць на тэму самадастатковасці, тэму важную, насколькі мог учора трошку прабаваў на гэта звярнуць увагу. Ну, але так выйшла, што мы на другой імшы сёння ўвечары распачынаем так разважаць з лёгкага прыколу, таму што я не тое Евангелие прачытаў. Ну, але нічого страшного, прорвемся. А якраз таки да Евангелия хочацца навязаць. Вы ведаеце гэтую гісторыю, якая сёння павінна была быць мною прачытаная з суботы. Это гісторыя, калі ў святыні моліцца мытнік і фарысей. І я асабіста вельмі люблю, я шмат такое перажываю, шмат бачу, калі вось ідуць нейкія рэкалекцыі, нейкую тэму рыхтуеш, да, і ты бачыш, як Слово Божае, яно неяк адзываецца на тэму таго, што прапаведваеш. І я, шчыра кажучы, бачу, як учора Слово Божае адзывалася на нашу тэму, і сёння. Вось гэтая гісторыя пра мытніка і пра фарысея. І на гэта хачу звярнуць увагу, бо можа казацца, што это нешта важнае. Фарысей, который молится ў святыні, ён кажа: «Боже, дзякую Табе, што я не такі, як іншыя людзі, рабаўнікі, несправядлівыя, распуснікі, або як гэты мытнік. Пашчуся 2 разы на тыдзень, даю дзесяціну з усяго, што набываю. Ну, кароче, я хорошы, дзякуй Табе, Божа». І што за гэтай тэмай крыецца? Такая вялікая спакуса, праз которую праходзім мы, многія веруючыя, калі мы хочам апраўдацца перад Богом сваёй праведнасцю. Вот я молюся, вот я пашчуся, да, і у выніку маіх колькасцяў там гэтых малітваў, да, вот штук літаній, штук маіх навеннаў, да, вот калі нехта з вас не маліўся пампейскай навеннай, я маліўся некалькі разоў, да, это цяжка, але это плёны прыносяць, да. І у веруючага можа ўзнікнуць такая дзіўная спакуса, да, што я ўрэшце вось сваёй пабожнасцю, сваімі практыкамі перад Богом апраўдаюся. Як не дзіўна, але ў нашай пабожнасці нават тут крыецца вось гэта спакуса самадастатковасці. Вот. Калі мне так хочацца вот, пасля нейкіх там практыкаў прыйсці Богу і сказаць: ну, урэшце, вот, я сабой давольны, і ты павінен быць мной давольны. Да. Аднойчы, это было шмат гадоў назад, толькі на пачатку майго законнага жыцця, будучы ў навіцыяце, я перажыў адну такую важную, дзіўную для мяне гісторыю. Калі сканчваючы дзень скупення, у мар'янаў ёсць такая практыка падрыхтоўка да смерці. Кожны веруючы павінен быць заўсёды гатовым стаць перад Панам. І калі сканчваўся дзень скупення, святар, который вёў гэтую нашу пабожную практыку, сказаў: уявіце, што вы зараз памрыцё. Што вы зробіце? А я даслоўна дні 2 назад быў у споведзі. Ну і што павінен зрабіць такі добры, хорошы католік? Вот што першае прыходзіць? Я зараз памру. Што зрабіць? Ну, споведь, канешне, да. Ну, якія варыянты? Ну, канешне ж, споведь, да. І тут уключаецца недзе там эхам, далёка, мінімум цвярозасці маёй, да, спакойна, якая споведь? Па-першае, грахоў цяжкіх ты не зрабіў. Па-другое, ты быў 2 дні назад у споведзі. Да, вот з чаго ты пойдзеш спавядацца? Не, ну, канешне, калі мозг мой паднапрагчы, такі вот мужскі яшчэ, я знайду там сабе. І пару сотняў грахоў знайду, пры добрым жаданні, да. Пры добрым жаданні, вот уключыць свае страхі, скурпулы там нейкія, пакапацца ў сабе, вот все добра вылезаць, да. Вот знайду я яшчэ добрых там пару сотняў грахоў. І тут я разумею, што нешта не так. І я разумею, да, вот што я перад Богом не апраўдаюся. Як бы я не паспавядаўся добра, вот хоць ты паспавядай і расстраляй адразу на месцы, да. Вот як бы я добра не паспавядаўся, у мяне няма гарантыі, што я вызнаў усе грахі свае, што я ўсе ўбачыў, да, вот мне не будзе такога міра, не знаю, можа вам прыйдзе такое, да, вот у мяне такога ніколі не было. Каб вот так з абсалютнай упэўненасцю вот паспавядаўся і сразу ў Царства Божие. І тут я разумею, вот мне такі страх, канешне, ахоплівае, да, вот я чую словы гэтага святара, там уяві, што ты памрэш, і я разумею, што мне не надо бегчы да споведзі. І тут нешта іншае крыецца. Я разумею, што мне вот просто трэба з усіх сілаў Господу сказаць: Господи, я просто Табе давяраю.
Я зразумеў тады адну вельмі важную праўду. Якім бы ты ни быў добрым, там, хорошым, католікам, веруючым, там, радыкалам нейкім, якім бы ты ни быў. Вот ты памрэш, и твоя праведность, вот яна будзе с тобой разом у гробе. Накрыю тебе этими дошками, да, вот, и все. И вот там вот твоя праведность останется. И твоя праведность не подымет тебя в Царство Божие. Поднять тебя может только Господь, который придет и скажет: Александр, мой дорогий, полежал, хватит, подъем. Идем. Вот только такой вариант. Я тогда зразумел, да, вот это дивная речь такая, это дивно, трошку нам не по себе, на вот это магчыма чуть, да, вот что праведность моя не ратуе меня. Як это не дивно. Конечно, повинен быть праведным, стараться, не грошить, там, каяться в грехах, но других вариантов у нас нема, мы повинны это робить, да. Вот, але праведность моя не ратуе. И я по-человече, як же ж хочется. Да, вот быть таким самодостатковым, да, как у Бога нават вариантов не было, да, вот просто вымушенно меня избавить, да, вот просто вымушенно, да, оказывается, не все так просто. И вчерашний текст, уже не хотел вас там мучить, сегодня более буду мучить. И вчерашний текст с книги пророка Осии, так само мне каукнулась наша тема. Вот эта фраза: «Прабачу все беззаконие, а доброе прими, и мы отплатим ахвярой наших вуснов». И далее читаем: «Ассирия не уратуя нас. Мы больше не будем ездить на конях, не будем больше казать наши боги про справу наших рук, бо у тебе сирота знойдзе спогаду». Вот за этой фразой «Ассирия не уратуя нас» на самой справе крыецца огромная проблема израильского народа, якая тянулась на протягу сотню годов. Что это за проблема была? Мы можем себе трошку адчуць добра, вот як беларусы, мы можем себе адчуць в этой проблеме. Израильский народ — это была маленькая супольность. И вакол яе заўсёды были империи. Да, вот. Их там может троху более, троху менее, там, чым беларусаў, тяжко сказать. Да, вот по свете раскинутых израильтян, ну, больш-менш подобно, як нас. И заўсёды вялікія империи: Египет, Вавилон, Ассирия, Халдеи, Персы, да. І заўсёды было пытанне, хто нас уратуе. Да, вот як часто беларусы, хто нас уратуе? Москва ці Брюссель? Некоторые кажут Нью-Йорк, як вариант такі, да. І вечное пытанне, вот сколько я ведаю по истории, вот вечное пытанне, хто нас уратуе. Да. І у израильтян так само было такое пытанне. І яны кідаліся ў гэтыя саюзы розныя, да, чакаючы помачы людской. Вот эта тема вельмі цікавая, вельмі важная. Ведаеце, один текст есть такі, вот вам можа больш пашчасціла, ці бы Господь поблагословіў, да? Я яго зараз узгадваю. Один текст мяне вельмі ўразіў, это ў пророка Ерамію. Калі Бог праз пророка кажа, дословно там гучыць так: «Проклят всякий, надеющийся на человека, от Господа отворачивающий сердце свое». Бог не просто кажа, да, что вот не повезло. Проклят всякий, надеющийся на человека. И Израиль имел эту проблему. Яны шукали вечного этого ратунку. Хто нам дапаможа? У нейкім моменте Бог праз пророка кажа: «Спадзяйцеся на калясніцы Египта, добра. Але тыя, хто вас пагоніць, яны будуць мацнейшыя, у іх коні будуць скарэйшыя, а саблі болей заточаныя, чым у егіпцян». І ў нейкім моменте мы чуем пророка Осії, мы чуем гэтую фразу: «Окей, Ассирия нас не уратуе, Египет нас не уратуе». Да? То есть мы не можем быть самодостатковыми. Вось наша палітыка, планы, саюзы гэтыя, Израиль кажа, яны нас не ратуюць. Вось так нам трошку аукаецца Слово Божие да нашай тэмы. І над чым яшчэ сёння, да, вот хочу з вами працягваць, разважаць на эту тему самадастатковасці этой праблемы. Крыху так некалькімі пытаннямі правакаваў гэтую тэму учора. Вот такі пункт, на які асабліва хочацца разважаць, это пытанне, дзе лепш жыць. Вот я яго так называю: дзе лепш жыць. За гэтым пытаннем много чаго хаваецца. Дзе лепш жыць — это які універсітэт скончыць, якія грошы зарабляць, на якой працы працаваць, у якой дзяржаве, з якімі людзьмі працаваць. Ну, я сюды много чаго укладваю. Так вот сам выдумаў эту назву «Дзе лепш жыць». І разважаючы над гэтымі многімі пытаннямі, мяне заўсёды гэты тэкст вельмі натхняў, вельмі ўражваў. Гэта гісторыя Абрагама і Лота.
для некага з вас, магчыма, вядомае, калі ў пэўным моманце ўжо такога выразнага Божага благаслаўлення гэтыя людзі абагаціліся. Абрагам і яго племяннік Лот. У іх стала шмат пастухоў, слугаў, шмат статкаў, авечак. Слугі пачалі паміж сабой спрачацца, дзяліць нешта, да. І яны, як дарослыя, разумныя людзі, яны прымаюць рашэнне, нам трэба расстацца, бо проста зямля ўжо нас не носіць, дваіх такіх лідараў, да. Нам трэба расстацца ў розныя бакі, каб не было паміж намі спрэчак, бо мы радня з табой. Такая гучыць там фраза в кнізе быцця. І Абрагам прапаноўвае Лоту і кажа, ты выберы. Племяннік мой дарагі, ты выберы. Калі ты пойдзеш направа, я пайду налева. Калі ты налева, я направа. Вось гэты тэкст он мяне заўсёды вельмі ўражваў. Як толькі яго пачуў каментар да гэтага тэксту, он мяне заўсёды вельмі ўражваў. Чаму? Таму што Абрагам, который пазнаў, кім ёсць Гасподзь, ён не спадзяецца ні на сваіх пастухоў, ні на сваіх авечак. І на плодародную зямлю ён не спадзяецца. Ён не шукае лепшай сабе часткі. Таму што ён ведае, як веруючы, да, што мой дабрабыт, ён залежыць выключна ад таго, са мной Гасподзь ці не. І сколькі ён мне дасць, сколькі не будзе даваць, ён выключна ад гэтага залежыць. І Абрагам не шукае лепшай часткі. І ён дае выбар Лоту. А Лот, як такі, як добры беларус, мы ўжо рабілі гэтую аналогію, ён шукае лепшую кавалку. Дзе зямля плодародная, лепшая? Ён угледзеў. Пальмы стаяць, там нейкі оазіс. Убачыў, это ж пустыня, разумеем, да, вось такая. У асноўным зямля такая, цяжкая, это бліжні ўсход, і тут ён убачыў гэты оазіс. Ён пайшоў туды. Пасля нам Біблія кажа, гэта была Садома і Гамора. І мы пасля ведаем, чым уся эта гісторыя скончылася. Это гарады, которые былі знішчаныя па прычыне граху. І Лот з гэтым пасля меў праблему. І вось гэтая ўся гісторыя, яна проста мне паказвае характар чалавека Божага, да, который не шукае лепшай зямлі. Ён разумее, што зямля яго не ўратуе, ён не збіраецца быць самадастатковым. Ён ведае, без розніцы, куды я пайду, налева, направа, на сухую зямлю ці на плодародную. Важна, каб Гасподзь быў са мной. В нейкім сэнсе пераклікаецца вось гэты характар Абрагама і Маісея, то, што учора вам казаў гэты тэкст, калі Маісей Богу кажа, калі ты з намі, Бог, не пойдзеш, я нікуды не пайду. Усё, хопіць, нахадзіўся. Хопіць, нікуды не пайду, калі ты не са мной. І ў гэтай тэме у нас шмат пытанняў. Заўважце, часта мы ведаем, што нам трэба рабіць, а ў Бога толькі просім, каб ён благаславіў нас. Ось я заўсёды радуюся так па-святарску, па-чалавечы. І заўсёды радуюся, калі там недзе ў воршу ўжо людзі па-свойму так неяк навучаныя, у іх там сесія пачынаецца, яны пачынаюць здаваць экзамены, некуды паступаюць, яны прыходзяць, просяць аб благаслаўленні. Ці некуды едуць там у пошуках працы, просяць благаслаўлення, да. Хорошая пабожная практыка. Хаця, разважаючы вось нашу тэму, хочацца сказаць, што трэба трошку глыбей глядзець на это ўсё. Як правіла, у нас мы малюем сцэнарый, мы ведаем, дзе нам лепей вучыцца, мы ведаем, куды нам лепш паступіць, дзе нам лепш працаваць, і пасля просім, каб Бог благаславіў нас на нашым шляху. А па ідэі трэба задаць Господу пытанне: Господі, я не ведаю, дзе мне лепей вучыцца, дзе працаваць і дзе жыць. Я табе задаю гэтае пытанне, перад табой вынашу на тваё святло вось гэтае пытанне. У мяне там нейкія планы, але няхай твая рука мяне суправадзіць, бо я не ведаю. Па-чалавечы мне здаецца, канешне, упэўнены, дзе лепей мне. Але як чалавек веруючы, я кажу, я не ведаю, што для мяне лепшае. Вось так якби мы выходзім з-пад гэтага чорнага сцяга, да, нечамусьці хочацца казаць, это чорны сцяг самадастатковасці, которым д'ябал абманвае. Ты сам рашыш, што для цябе лепшае, да. І, я разумею, да, недзе там трошку і сумам па-свойму там маё сэрца святарскае напаўняецца, калі я не чую такога роду пытанняў, да, вось мы, як правіла, мы пішам сабе сцэнарый так упэўнена, да, і потом толькі чакаем, што Бог павінен нам садзейнічаць па нашым планам, да. На самой справе павінна быць трошку інакш.
Разважаючы на гэтую тэму, узгадваю такую важную для сябе падзею. Яна адбылася на 3-м курсе, калі я вучыўся ў семінарыі. Гэта было маё абнаўленне Святым Духам. І калі я гэта перажыў, то есть это канкрэтныя факты, нешта ўва мне змянілася, да. В маёй галаве, ў маім сэрцы, да. Змянілася што? Я перастаў перажываць за сесіі, которые павінен здаць, экзамены. Мне заўсёды раней было важна. Скончу я семінарыю, не скончу, буду законнікам ці святаром. Это моя такая, так распазнаваў пакліканне, такая мэта моя жыццёвая была. І калі я на 3-м курсе нейкім там, па міласці Божай, чынам так адкрыўся на Духа Святога, мне стало без разницы. Я скончу семінарыю, не скончу, ці жанюся, ці буду ксяндзом, ці не буду. Якая там сесія, мне без розніцы это было. Это быў час, калі я аддаваў шмат часу на малітву, на вывучэнне Слова Божага. Часам я хадзіў па 2 разы на імшу. Мне такое, я это называю, такі мой перыяд быў абручаны з Духам Святым, да, як мядовы месяц такі. Як у нейкім сэнсе адпавядала мне прыпавесць евангельская, калі Христос кажа, што адзін чалавек знайшоў скарб у полі, прадаў усё, што меў, каб купіць гэтае поле. Я разумеў, што я нешта такое перажываю на 3-м курсе. Мае ўсе хваляванні, страхі, яны ўсе ўшлі. Да. І гэта быў самы цяжкі для мяне курс, таму што я вельмі дрэнна вучыўся. Як можна было вучыцца добра? Калі ты не перажываеш за сесію, як можна вучыцца добра? Да? Калі табе ў галаве зусім іншае. Пабожнае, яно іншае. Да. І ў нейкім сэнсе мне трошку такое так аукаецца эта гісторыя з Абрагамам, што мне без розніцы было, пайду я налево, направо, як я скончу, якія перспектывы ў мяне ў будучыні, мне было без розніцы. Я ведаў, што Господь са мной, это нешта важнае. І на гэты момант вельмі хацеў бы звярнуць увагу. Да. Колькі разоў я чую у гэтым пункце розныя пытанні. Да. Многія мои падапечныя, веруючыя, калі выхадзілі з турмы, зэкі, я ім просто казаў: людзі, не едьце вы на эту Россию, да. Не памазана вам там у этой России. Да. Я здзіўляўся, чаму веруючыя людзі нават не задавалі часам пытання. Да, я еду там на Россию, у мяне там будзе магчымасць хадзіць на імшу ці не? З кім я там буду працаваць? З алкаголікамі, не з алкаголікамі, да. У якім асяроддзі я там буду жыць? Ці ў блуд у які-небудзь не ўлезу, да, і так далей. Да, я бачу, як много людзей нават не задае сабе такого пытання. Да, просто заробіць, неяк вырвацца. І за 11 гадоў майго служэння ў турме я не особо ведаю людей, которые просто вярнуліся, это былыя зэкі, вярнуліся з России, да, неяк багаціліся і сталі на ногі. Я такіх, шчыра кажучы, не ведаю. Вярталіся зноў срокі, да, зноў нейкі бандитізм, зноў нейкія п'янкі, да. А былі ўпэўненыя, да, што іх Москва ўратуе, шабашка гэтая ўратуе. Будучы святаром, такім маладым, першыя годы святарства, калі я сустракаўся, напрыклад, яшчэ ў Польшы, да, у іх свая так званая Москва там была, маракі, заўсёды маракі добра зараблялі, у Саветах добра зараблялі. Я ведаў людзей, которые хадзілі там у мора, да, которые прыдбалі там нейкі маёнтак, да. І ў Польшы таксама, дальнабойшчыкі, маракі, там у Скандынавіі, хто на будаўніцтве там сядзеў, да, заўсёды это вялікі заробак быў. Калі я сустракаў такіх людзей, я амаль што ведаў, амаль што быў упэўнены, пра якія праблемы яны мне пачнуць казаць. І бачыў такі проста шакіруючы парадокс. Людзі выязджалі на гэтыя вахты ўсе там у мора, там як дальнабойшчыкі, там да, на гэтыя будовы там нейкія нарвежскія. Як выязджалі на месяцы дзеля таго, каб зарабіць грошы для сям'і, пасля аказвалася, што і сям'і-то ўжо і няма. Таму што мужа дома няма, ўсё проста. Апостол Павел казаў: не пакідайце жонак сваіх. Ёсць такі момант у апостола Павла. Да. І не толькі пытанне ў тым, што мужчына доўга знаходзіцца без жонкі, там нехта падкруціцца, там здрадзіць жонку, альбо жонка адна там у самотнасці здрадзіла. Гэтага многа, да, але не толькі. Дзеці павінны бачыць дома бацьку. Некалі вельмі мяне ўразіла такі адзін святар з Опус-Деі на тэму выхавання дзяцей. Ён казаў так: ніколі не пакідайце свайго дзіцёнка аднаго перад планшетам ці камп'ютарам.
Вы павінны сядзець і глядзець за імі мультики і ведаць, што яны глядзяць. І так адбываецца выхаванне. Да. Калі это дрэнна растлумачыць этому дзіцёнку, добрыя мультики паказваць. І я разумею, што это цяжка. Я вот шчыра кажучы, да, я вот кожнаму, хто вот уклаўся ў выхаванне дзіцёнка, это столькі часу аддае вот мамам, папам, да. Каб я мог, я б даваў бы ордена і медалі. Это так не преувеличваючы, да, это ўсур'ёз скажу. Это вельмі складана. Я бачу, як жывуць сем'і. Это вельмі складана выхаваць дзіцёнка, часу, удзяляць яму гэты час, да, вот быць з ім пастаянна, да. Вот. І вось гэта парадокс такі, вось это самаўпэўненасць такая вот людская, да, што я там недзе нажыву там нейкія грошы, ўсё для сям'і, а ў выніку сям'і пасля няма. Дзеці самапасам раслі. Для каго, хто, што нажываў. За гэтым крыецца многа чаго, да. Вот. Канешне, яшчэ адзін такі момант, да, нехто з вас можа сказаць, там, добра табе ксяндзу разважаць, да, вот на эту тему, да, то есть, знаете, ксяндзы ніколі, я голодных ксяндзоў не бачу, да. Нават у голодныя 70-е, 80-е ніхто з ксяндзоў з голаду не пух, да. Заўсёды нешта там, ксяндзы это ксяндзы, это факт, я гэтага свядомы. І разумею, як бы, ну, не бяруся там судзіць людзей, это ўсе цяжкія гісторыі, это прымаць рашэнні пра нашыя працы, ўсе і так далей. Але разважаючы на гэтую тэму, я ўбачыў адну такую важную рэч, да, вот, што нас увогуле піхае на такія абсурды, да, вось, між іншым, адна з прычын такіх, да, вось, што нас піхае? Гэта апетыт, да, празмерны наш апетыт, да. Вот это вот жаданне, калі нехта меў тэлефон, трэба мець лепшы, альбо хаця б такі ж, да, каб машына такая ж самая была, там, да, каб вот, калі ты ўжо пажыў троху лепей, уже не хочацца горай жыць, да. І нам здаецца, да, што мы вот просто не выжывем, да, і надо рваць, да, у выніку пасля нават пытанне для чаго, у імя чаго, да, вот, ці варта гэта было вот, аж так рваць, да. У свой час, калі мой брат двоюродны, працуючы ў калгасе, зарабляў, пералічваючы там грошы, $8, да, апетытаў вялікіх не было. І ўсё было на месцы, да, і жонка, і дзеці, ўсё было на месцы, да. Ну, бо апетыта яго просто не было, там не было чого нават і куды ірваць асабліва. І ў гэтым сэнсе мы як бы не до конца, это вялікая спакуса для нас, мы як бы не до конца з этой прапановай цывілізацыйнай мы не гатовы ў нейкім сэнсе вот супрацьстаяць. Да, вот нам усяго мала. І ў гэтым вялікая спакуса. І тым больш мы павінны, як веруючыя, мець свядомасць таго, да, што я не магу быць самадастатковым. Это вельмі небяспечна, вось такая самаўпэўненасць чалавечая, да, што я ведаю, што для мяне лепшае вось у гэтым матэрыяльным жыцці. Не ўпэўнены. Тым больш трэба перад Господам скарыцца. Наступны момант, на што яшчэ хачу разважаць сёння з вамі у тэме самадастатковасці, такая банальная, простая рэч, да, но вот я многім кажу і вам хачу про это сказаць. Реально банальная, мне ж трошку аж соромно про это казаць. Такая рэч, як телефон наш. Телефон, да, вот здаецца такая ерунда, вот, телефон. Колькі з гэтага праблемаў? Памятаю тыя часы. Так, знаете, я, конечно, разважаю, як ужо такі дзед стары, да, но але тым не менш, нехто з вас таксама памятае. Калі недзе там у вёсках людзі жылі, і трэба было пазваніць паміж гораду. Не ведаю нават до конца этой сістэмы, але надо было заказаць этот звонок, пайсці на ферму некаторым і чакаць, пакуль табе дадуць час, альбо табе пазвоняць. І твоих 10 хвілін твайго разгавора, да, і ты шчаслівы, да. І ты вот нядзельку не гаварыў з сваімі родзічамі, можа 2 нядзелькі, можа месяц, да, і ты шчаслівы. Цяпер, калі жанчына тэлефануе дачке альбо сыну, і ён не падняў трубку, ёй надо 5 хвілін, каб перажыць паніку. Ну, бо калі яна не падняла трубку, ці ён, это значыць мінімум у лепшым выпадку раз'ехала машына, а можа яшчэ нешта горай. А калі не адпісаў, ну это ўсё, это пішы прапала просто, да.
Вот, и здаецца такая дробязь, да, вот реально такая мелочь, да, а ў выніку, да, вот просто, я ведаю реальные истории, по 7 звонков на день, по 8, да, и спрабуй только не поднять трубку, это просто кошмар будет. И ў выніку мы заложники гэтага телефона. И як ён нам нервы подсадил этот телефон, это просто нечто з нечым, вот, шчыра кажучы. Хотя, здаецца, такая дробязь такая, да. Колькі старейших людей вот так аккуратненько назираю, да, вот реально у старейших людей страх у верующих пойти на имшу и забыться дома телефон, да, вот это вот просто страх таки. А ну ж мне нехто позвонить, а ну ж нехто вот позвонить, да. В этом плане вельмі ўразіла мяне аднойчы адна гісторыя аднаго з маіх знаёмых былых зэкаў. Ён распавядае, што, магчыма, пасля таго, як выйшаў ужо з малалеткі, адседзеўшы свой срок, не памятаю ўсіх нюансаў, і ён распавядае, як там да мамы прыйшоў, мама ўжо не жыла з папай, папа недзе там піў там на вёсцы і так далей. І папа яго пазваніў: сынок, давай вот з табой на рыбу сходзім. І ён кажа: я сабраўся на рыбалку да папы. Паехаў да яго, там нейкую вудачку ўзяў ці што. І ён кажа: вот еду, і у мяне такая дзіўная інтуіцыя, да, што папы ўжо няма. Мяне эта гісторыя так уразіла. І ён кажа: я прыязджаю ў вёску, захожу ў нашу хату, гляжу, людзей поўна ў хаце, а ў хаце труна стаіць. Кажа, інтуіцыя не падвела, вот хто Господь, можа, паказваў, да. Папа, оказывается, напіўся, пайшоў рыбу лавіць, паскальзнуўся, утапіўся. Там у 20 сантиметрах воды. Меня так история это уразила. Чим уразила? Да. Вот мы б уже все, нам бы выли уже нервы, да, вот эти звонки, телефоны, ты б уже сутки переживал. А то уявляю, человек вот едет, да, вот, и он нават не ведает, что папа уже в труне. Да. Трагічная история. Але згадзіцеся, что спокойней, шчыра кажучы, чым табе звоняць 200 раз и про тое самае гаворыць. Не знаю, чаму вот мяне наўразіла гэтая гісторыя. Зноў жа, на што звярнуць увагу трошку, да? Вот з гэтым тэлефонам, бачыце, за гэтым крыецца тэма самадастатковасці. Чаму? Таму што я ўчора казаў, што некаторыя вось эту праблему, грэх самадастатковасці, называюць, што гэта дзейнасць духа контроля, вот это жаданне ўсё кантраляваць. І праз тэлефон мы ўлазім у гэтую сферу. Нам усё хочацца кантраляваць. І ў сваім жыцці, ў жыцці блізкіх, мы ўсё хочам кантраляваць праз этот телефон. Памятаю, як я одну гісторыю перажыў, для мяне такая цікавая, простая, важная. Ехаў я да хворых. Пачатак дня, 9 гадзін там раніцы, і я нечаянна заўважыў, што я стаміўся, страшна стаміўся. Дзень яшчэ толькі пачаўся, я ўжо стаміўся. І еду, і не магу зразумець, чаму я такі стомлены, замучаны, просто реально замучаны. Пачатак дня. Оказывается, ну як ты не стомишься? Ты едешь до хворага, и тебе уже разов 5-7 нехто позвонил, вот, покуль ты едешь по этому несчастному городе в машине. И ты поднял эту трубку, и ты решаешь уже 10 справаў с будовой, там некие люди. Ты в выніку там вот не думаешь про это хворага, до которого едешь як ксёндз, ты думаешь про все остальное. Ну где ж тут не стомиться? Я уявляю, як это раней вот было. Вот ксёндз, як ксёндз рабіў, калі он ехал до хворых. Да. Выгонял своего коня. Там полгадзіны ці гадзіну запрагаў свою брычку и сутки ездил по хворых. Тебе никто не позвонит, ты ни за что не переживаешь, да, все мирно, спокойно, да, вот. Ездишь, робишь одну справу, твои нервы здоровые, да, помер нехто там, так помер там, ну приедешь, пасля доведаешься. Это трошку ведаеце, но это банальная рэч, банальная, да, але ну, назіраючы, я бачу, як шмат яно ўплывае на нашае жыццё. І за гэтым крыецца тэма вось самадастатковасці. Усё кантраляваць, трымаць руку на пульсе, не дай Бог нічога упусціць, да, вот это вот страх такі, што нешта вырвецца з маіх рук, да. Реально, я здзіўляюся, людзі, я себе ламаў в этом плане, вучыцца, вот, отключать телефон просто, не падыходзіць да яго, отключать интернет, просто ламаў себе, нічого не здарыцца, спокойно. Не нашли тебе, не нашли, ничего страшного. За этим крыецца тэма самадастатковасці. І апошні момант, на што вельмі хочу звярнуць увагу, таксама трошку і звязанае з гэтым тэлефонам, гэта ёсць такая схема, да, што калі я паддаюся на гэтую спакусу самадастатковасці, я ўсё хочу кантраляваць па-свойму, ўсё трымаць у сваіх руках, вот,
так само мы да іншых людзей падобным чынам адносімся. Мы таксама як сябе, так і іншых хочам кантраляваць. Да. Вельмі часта гэтая сфера праяўляецца вось у адносінах паміж бацькамі і дзяцьмі. Бацькі хочуць кантраляваць усё, што дзеецца ў жыцці іхных дзяцей. І які парадокс адбываецца? Вот хто з вас мае з гэтым праблему? Самі сабе задайце такое пытанне, спрабуйце на яго адказаць. Вот вы дзяцей уламваеце, зоновское слово есть такое ушатать, да, вот пробуете ушатать своих детей, да, вот уламываете, змусить хочете, переконать, скандалы, некие психи, 100 раз уже доказываете, и теперь кому з вас удалось ушатать своих детей? Те уломать, вот с усими этими скандалами, психами и так далее. Да. Назіраючи за гэтымі рэчамі ўсімі, вот жаданнем кантраляваць іншага чалавека, я ўбачыў такую рэч. На каго мы маем уплыў? На нашых дзяцей. Пакуль яны дзеці, пакуль мы для іх аўтарытэт. Некаторыя кажуць, што гэта вот пераломны момант, это пераходны ўзрост такі, да. Па ідэі гэта недзе ва ўзросце 14 гадоў, некаторыя, калі вот чулі ад мяне гэтую тэму, кажуць: отец, успокойтеся, дзеці ўжо маюць пераходны ўзрост у 10 гадоў, да, то есть яны ўжо самі сабе на уме. Цяжка мне сказаць, можа так, можа не. Пакуль вось гэтыя дзеці, яны такія, не самастойныя, да, то есть мы на іх уплываем, да, мы можам ім нешта забараніць, там, можам наказаць гэтым дзецям, яны нас паслухаюцца, таму што мы для іх нейкі там аўтарытэт. Калі дзеці перажываюць вось этот пераходны ўзрост і стараюцца быць самастойнымі, то мы маем уплыў на дзяцей, нават на сваіх, толькі пры той умове, што мы з'яўляемся для іх нейкім аўтарытэтам. Калі бацькі не з'яўляюцца ніякім аўтарытэтам для дзяцей, то можаш ты гаварыць сотні, тысячы раз, цябе ніхто не будзе слухаць. Можа, рублём яшчэ каго накажаш, да, тут яшчэ схемы нейкія, там ёсць шантажа. Мы ўплываем на дарослага чалавека толькі па той прычыне, калі з'яўляемся аўтарытэтам для яго. Я маю такую добрую, здаровую свядомасць, да, што вы мяне слухаеце і, магчыма, там нешта ўспрымаеце толькі па гэтай прычыне. Калі я для вас буду, вот як святар, ёсць нейкі статус такі, вот грамадскі, сацыяльны статус святар. Калі вы мяне ўспрымаеце як нейкі аўтарытэт, вы будзеце слухаць, прыслухаецеся. Калі не, нават не буду планаваць там ці неяк прабаваць некага з вас пераканаць у нечым, таму што это просто будзе нерэальна. І, так гэтую справу бачу, так яна выглядае. Паглядзіце, я эту рэч зразумеў некалі праз Евангелие. Я ўбачыў, што Христос нікога ні да чога не ўламваў. За ім хадзілі людзі, которые ўспрымалі яго як настаўніка. Так яго называлі, равві. Што ты думаешь? Это люди, которые ўспрымаюць яго як аўтарытэт. Вот у нашым такім вот беларускай такой свядомасці я б хацеў бы параіць бы Христу: Господи, ты з гэтага Назарету нават і не выходзь. Яны ж там нічога не зразумелі, да, як былі аболтусамі, так і асталіся. Вот. Даказвай ім, даказвай гадамі ім, тлумач, да. Христос не, у яго другая пазіцыя. Ён сеяцель, той, хто сеяць зерня, да, вот хто пачуў, той пачуў. Дарослы чалавек нясе адказнасць за тое, што ён пачуў. 200 раз паўтараць не трэба. Хто і пачуў, той пачуў, нешта за тым зробіць. Он пайшоў Назарет, Капернаум, Иерусалим зайшоў, там ходзіць, часам прыходзіў 2-3 разы на тое самае месца. Часам прыходзіў, часам паўтараўся. Але ён сеяў, да, вот ён нікога не ўламваў на сілу. Да. Я некалі это вельмі выразна зразумеў. Да. Вот гэта вот, калі мы не спраўляемся з гэтым грахом самадастатковасці, нам так хочацца падпарадкаваць іншых сабе, і нам это ніколі не атрымліваецца. Да, вось это дзіўная рэч, а нам так хочацца падпарадкаваць іншых сабе сваім поглядам, нават пабожным і так далей. Яшчэ на што хацеў бы звярнуць увагу важнае, што часам вот нашыя ў добрай волі, нават веруючыя вот людзі,
хочучи недзе там уплываць на сваіх дзяцей, которые ўжо там у нейкіх грахах сталі жыць, ці там бязбожнікамі пачынаюць станавіцца. І веруючыя бацькі пачынаюць вось так вот сваіх дзяцей трошку давіць іх. Да. І мяне вот тут хочацца задаць пытанне, а хто гэтых дзяцей выхоўваў? Да, вот, хто ім прывіў веру? Да, чаму яны адышлі ад веры? Напрыклад, часто я бачу ў гісторыі. Можа, ўжо дзе наш такой праблемы няма, але заходняя Беларусь, там Гродзеншчына, Міншчына ці там Віцебшчына. Дзеці, школьнікі ходзяць у касцёл, там спавядаюцца да камуніі, міністранты, пасля выязджаюць у Мінск. Мінск для многіх становіцца як молах такі, як демон, который тут людзі знікаюць. Да. Перастаюць касцёл хадзіць, пачынаюць жыць часта па-бязбожнаму, бацькі перажываюць. І мне вот хочацца задаць пытанне, а хто рыхтаваў дзяцей да выезду ў Мінск? Хто вот казаў, напрыклад, дзецям, што вот дзетанька, ведаеш, цябе вот чакае там нейкая небяспека, спакуса, ты ж там трымайся. Вот хто рыхтаваў да гэтага? Як правіла, толькі ў катэгорыях бацькоў, як правіла, да, вот каб паступілі на добры універсітэт, каб была добрая праца, да, вот хто рыхтаваў у плане маральным, этычным да выезду па-за дом. Больш таго, больш это сфера дзяўчат, напрыклад. Дзяўчына выехала, ёй там нейкіх 20 гадоў ці што, і тут бацькі даведваюцца, што ў яе хлопец, яна ўжо жыве гражданскім бракам, а можа нават і зацяжарыла, ўсё, катастрофа. Бацькі ў істерыкі, само сабой грэх, само сабой страшна. Цяпер пытанне, мама, дачкі, якая мама тлумачыла сексуальную сферу? Вот што рабіць дзяўчыне, которая пазнае першы раз хлопца? Хто яе да гэтага моманту з бацькоў падрыхтаваў? Я памятаю, калі я чытаў Юзефа Аўгусціна, вядомага псіхатэрапеўта польскага, езуіта. Ён у адной кніжцы кажа, у Польшы, традыцыйнай каталіцкай Польшы катастрофа, страх. Бацькі не тлумачаць дзецям сексуальнай сферы. Дзеці даведваюцца пра эту сферу з інтэрнэта. З парнухі найчасцей. Бацькі нічога не патлумачылі. Мне б хацелася б сказаць тады, што не ведаюць, мама нават тады будзе мець маральнае права капаць на мазгі сваёй дачкі, што яна нешта не так робіць. Таму што нічога не патлумачыла ёй. І не прабавала нават это зрабіць. І такіх пытанняў можна задаць многа. Да. Такіх пытанняў можна задаць многа. Разважаючы на гэтую тэму, вось з такой спакусы кантраляваць іншых людзей, уплываць на іх, там, да, вот эта тэма самадастатковасці недзе там нам маячыць. Я асабіста па нейкаму там вопыту, назіранню, магчыма, вопыту духоўнаму, я асабіста адказаў сабе так, што ўплывае на іншага чалавека, да, не маё маралізатарства. На іншага чалавека ўплывае маё сведчанне. Калі я гавару іншаму чалавеку пра тое, як веруючы, што Бог зрабіў у маім жыцці, і кім ёсць для мяне Бог, вот это вот на чалавека ўплывае. А не тое, што я буду 200 раз казаць, якім ты добрым павінен быць. Это не ўплывае. А вот калі я расказваю, кім ёсць Бог у маім жыцці. Таму што чалавек, который гэта чуе, да, ён не стаіць перад пытаннем, згодны я ці не згодна, у мяне свая філасофія. Ён стаіць перад пытаннем, ці я хачу, каб гэты Бог, пра которого мне расказалі, каб ён уплываў на мяне вот так вот. Я помню, калі ламаў сябе і пачынаў людзям сведчыць, мне некалі сорамна было казаць, вот якімі страхамі я жыў больш за 10 гадоў, як Бог у адзін момант, у 2003 годзе мяне вот вызваляў ад усіх маіх паталагічных страхаў. У адзін момант. Я памятаю, калі людзям это расказваў, людзі прыходзілі і расказвалі, вот раскажыце мне пра такога Бога. У меня страхов много, да, вот и вы мне расскажите, вот про это Духа Святого, який вот так вот может зрабіць. Такая роля сведчання, да. То есть, што ўплывае на іншага чалавека? Не маралізатарство наше, а тое, калі ты для яго з'яўляешься аўтарытэтам, калі ты здольны засведчыць пра Бога жывога, і гэта дае камфорт дзейнасці Духу Святому. Ён як бы паміж радкамі пачынае дзейнічаць. Разумею, што зашмат вам часу заняў, скончваючы ўсе нашыя разважанні, адну такую гісторыю хочу расказаць. Зноў ж у нашых тэмах там недзе вось у этой пункце уплыву на іншага чалавека, гісторыю, которая мяне в свой час вельмі ўразіла.
Адзін з маіх былых падапечных на зоне чалавек атрымаў за забойства, калі не памыляюся, каля 12 гадоў турмы. Ён перажыў навяртанне, пакаянне, стаў веруючым. Яму, канешне, хацелася ўсё памяняць вакол сябе, усім зэкам расказаць пра Бога, который яму прабачыў, зверства, которое ён учыніў. І гэты чалавек, так ён як мог даказваў веру, на зоне евангелізаваў. І аднойчы ў бараках ён ужо лёг спаць на нарах на сваіх, і ён пачуў, як два зэкі спрачаюцца. Увогуле на зоне, калі зэкі спрачаюцца, то страшна, бо это невядома, чым гэтыя спрэчкі могуць скончыцца. І ён чуе, што спрачаюцца за Бога. То есть Бог быў прычынай гэтай спрэчкі. Адзін даказваў Бога, што ён добры і так далей, а другі аж хуліў на гэтага Бога з такой злосцю, і вось гэтая злоба ўся паміж імі. І ён кажа: мяне это так разазліла. І я ўжо хацеў кінуцца ў спрэчку і даказваць, наехалі на Бога на майго, я хацеў даказваць. І ён кажа: амаль што ўжо падарваўся з гэтых нараў. І чую, як Дух Святы мне кажа: не рабі гэтага. І ён кажа: я прыціх, здзівіўся, малюся далей. І Дух Святы яму задае пытанне. І кажа: колькі гадоў ты з імі жывеш? Вось у гэтым бараку, разам на зоне, столькі і столькі. І Дух Святы далей кажа: чаму яны, жывучы з табой, маім узлюбленым сынам, маім дзіця, чаму яны яшчэ не ведаюць мяне? І ён кажа: і я замест таго, каб іх абвінавачваць, якія яны бесталковыя, у выніку лежаў і плакаў на нарах і каяўся: Господи, прабач, што я так і не змог ім засведчыць пра цябе. Так мне не атрымалася нічога. Памятаю, мяне эта гісторыя вельмі ўразіла проста. Такі вельмі Божы характар гэтай гісторыі. На гэтым мы з вами сёння скончым. Дай Бог вам міласці і мудрасці, хоць трошку неяк гэтую тэму адкрываць. Амен.